на жаль, вось гэты пажар у ноч з 6 на 7 чэрвеня ён забраў не толькі дэкрэтавыя кнігі мінскага майстрата, але і яшчэ і на старабеларускай мове вялікую колькасць розных дакументаў. А таксама былі нейкія тэрыторыі, якія былі пад уладай свецкіх духоўных феадалаў. І, напрыклад, у дакуменце за 1667 год узгадваецца якраз такі 11 гэтых юрыдык. Бурмістр Ежы Яўсовіч раптам закрыў усіх ураднікаў, магчыма, нейкае пытанне хацеў разгледзець, і закрыў іх у мінскай ратушы да таго часу, як не скончыцца паседжанне. Добрый день, шановное господарство. С вами подкаст «Так склалася гістарычна» и я, Дзягель Ганна. Рада вас вітаць у нашем новом выпуску. Я вельмі удзячная ўсім слухачам, подписчикам, спонсорам на платформе Patreon и Buy Me Coffee. А таксама я удзячная за падтрымку гэтага выпуску інтэрнэт-гіпермаркету 21 век Buy, з якім у нас будзе ў сярэдзіне сумесная рубрика. Не переключайтеся, я падрыхтавала для вас там некаторыя цікавосткі. Я вельмі закликаю вас подписываться на соцсетки подкасту, потому что я там часто публикую додатковые материалы и анонсы, и разные цікавые іншыя материалы, связанные с историей Беларуси, не только с разными подеями, с новинами историчными. Тому, калі ласка, заходите в описании выпуску, кликайте там на спасылки, где вы есть, у Telegram, у Instagram, у Facebook, где вам зручней, и подписывайтесь, не забывайтесь. Сегодня у нас у гостях кандыдат гістарычных навук, даследчык кніг магістрату мінскага Надзея Палтаржыцкая. Вітаю. Добрый день, вітаю. Я вельмі хотела вас запросить у гости, потому что, по-перше, вы не так давно оборонили диссертацию, я вас с этим вітаю. Так, дзякую. А по-другое, вось гісторыя самакіравання гарадскога, гісторыя мінскага самакіравання, гэта вельмі цікавая тэма. І мяне асабіста яна таксама вельмі цікавіць, тому што гэта такое вакно у побытавую нейкую такую гісторыю і вакно да тых катэгорый насельніцтва, якія не вельмі маюць голас. Да? Тому что все ж таки там розныя арыстакраты, там князі, ад іх неяк больш крыніц засталося, да іх заўсёды больш увагі. А вось горад, да? Гарадское насельніцтва, неяк у меншай ступені яны маюць голас у гісторыі. А перш чым мы перайдзем да кніг мінскага магістрату, мне да вас пытанне такое, можа, крыху асабістае, чаму вы зацікавіліся гэтай тэмай? Справа ў тым, што я прыйшла працаваць у 2008 годзе ў Нацыянальны гістарычны архіў. І калі было пытанне, чым займацца, то мяне цікавіла паліграфія. Па адукацыі я гісторык-архівіст, старажытныя кнігі. І, дзякуй Богу, я трапіла ў аддзел Ольгі Владимировны Бабковай. Гэта таксама даследчык гісторыі Мінска, прычым больш ранняга перыяду. Ёсць цудоўная кніжка, абавязкова пачытайце, і цуды, і страхі, там Мінск на старонках гродскіх кніг. Гэта таксама вельмі цікава і каларытна. І вось яна мне прапанавала две кнігі. Мінскі магістрат і Навагродскі суд. І вы ведаеце, тут, можа быць, магія ці кніга сама па сабе была такая цікавая, то звярнула менавіта ўвагу на мінскі магістрат і вырашыла, што буду гэта называцца далей. І так яно зацягнулася, што спачатку магістарская праца, а пасля кандыдацкая дысертацыя. І сапраўды полюбіла гэты горад, і цяпер звычайны гісторык, даследчык гісторыі Мінска, хажу па яго ценях. Тое, што схавана у магістрацкіх кнігах, у запісах, тое, што ўжо не бачаць іншыя мінчукі, тыя ж будынкі, якія плошчы, тапонімы. Я гэта бачу праз гэтыя кнігі, і ствараецца вобраз цудоўнага горада, старажытнага горада. Закономерное пытанне, што гэта за кніга, што яна з сябе ўяўляе, як фізічна, да? Як яна выглядае, можа быць, і зместава. Добрае пытанне, так. Мінская магістрацкая кніга запісаў, з якой я пачала працаваць спачатку, гэта кніга за 1663-1680 год. І сапраўды гэта самая ранняя кніга з усіх мінскіх магістрацкіх кніг. Так склалася гістарычна, да? Так атрымалася, што астатнія кнігі мы не збераглі нашы прашчуры. І там менавіта запісы продажу, нейкія натуральныя засвядчэнні тых же самых сделак на аренду, пераўступку зямлі, нейкіх квітацый аб выдачы денежных сум, альбо наадварот, калі хтосьці камусьці пазычаў і гэта вырашыў запісаць, каб ужо дакладна аддалі. Так, гэта тастаменты, завяшчанні мінскіх мяшчан, гэта тыя ж самыя каралеўскія лісты, якія таксама ўпісваліся абавязкова ў гэты від кніг. І таму кніга дастаткова
вялікая, калі гэта гаварыць фізічна, каля 20 сантыметраў на шырынёй, так, гэта дастаткова шмат на самой справе. Тым не менш, нягледзячы на тое, што большасць дакументаў, вось якраз такі больш за 500 дакументаў ёй знаходзіцца запісана. Большасць гэтых дакументаў гэта лісты на продаж, але яны вельмі інфарматыўныя, так? Гэта, па-першае, тыя ж самыя мінскія мінчане, якія робяць туды запісы, іх імёны, так? У кожнай кнізе, вось гэта кніжка на раздзелена на две часткі, па гэтаму у адной частцы каля 2000 прозвішчаў, у другой часткі каля 1000 прозвішчаў, уже 3000 мінскіх мінчан мы там бачым. І там запісваецца не толькі той, напрыклад, у продажным лісце, хто і падараваў зямлю, купіў, падараваў, пераступіў зямлю, але і, напрыклад, іх родныя, каму яны гэта рабілі, альбо суседзі, бо абавязкова пры запісе, дзе знаходзілася нерухомая маёмасць, з усіх 4 бокоў указвалі ўсіх суседзей. Гэта таксама яшчэ плюс да тых жыхароў, якія ўзгадваюцца ў магістрацкіх кніг. Акрамя гэтага, не толькі суседзі, а нейкі знакавы аб'ект. Царква, касцёл, дарога, лісен ямы нават згадваюцца, дорожка, па якой ехаў кароль. То бок гэта і тапонімы Мінска, вуліцы, усе яны на лістах гэтых магістрацкіх кніг яны прысутнічаюць. І гэта вельмі, вельмі цікава. І асаблівасць таксама гэтых актаў, так, дакументаў, якія ўносіліся ў тыя часы, то не лаканічнасць, а наадварот, калі ёсць нейкая падзея, звязаная з тым жа продажам зямлі. Яна магла ўказвацца. Напрыклад, продаж у 1663 годзе ад аднаго з мяшчан Тамаша Барановскага бурмістру Уласовічу. І там гаворыцца, што ён прадаваў, таму што яны сустрэліся у час, калі праходзіла вайна, калі Мінск было акупацыі, яны сустрэліся ў Варшаве. Там абмеркавалі, што Барановскаму, на жаль, нядоўга засталося жыць, што яго няма грошай далей пражываць. І ён дамовіўся, што палову гэтага пляца зямлі ён прадае бурмістру. І калі ён вярнуліся, яны сапраўды ў Мінску зацвердзілі гэтую здзелку. Тое ж самае расказвае адна з жанчын, якая прадавала гэту маёмасць, што яе памёр муж у час вайны, што яе дзеткі засталіся, што і трэба гэта ўсё неяк уладзіць, улагодзіць і сапраўды жыць далей. Таму яна таксама прадавала сваю нерухомую маёмасць. І вось гэтыя такія невялікія гісторыі, чалавечае жыцце, мікрагісторыя горада, яна нават у такіх, быццам бы здаецца, сухіх актах, яна пераплятаецца і яна дазваляе нам расказаць пра штодзённасць Мінска, чым жылі яго жыхары таго старажытнага горада. То бок, па-першае, гэтая кніга, яна ахоплівае, фактычна 20 гадоў плюс-мінус. Прыкладна так. А вось гэтыя дакументы, гэта атрымліваецца як бы копіі дакументаў у кнігі? Не, гэта сапраўды дакументы, з іх ужо выдаваліся копіі, калі хацелі мяшчане. Але тут таксама патрэбна заўважыць, так, засталіся две кнігі. Гэта актавая кніга Мінскага магістрата і сапраўды кніга запісу, якія называлі спраў вячыстых, якая перапляталася пазней. То бок мы, калі праводзілі даследаванне, па дакументах вызначылі, што вось, першы дакумент 1663 і апошні 1680, але уплецены дакумент 1683 года. То бок хутчэй за ўсё, вось якраз такі ў 1683 годзе яе пераплелі ўсе гэтыя аркушы, якія ляжалі ў адным фасцыкуле ў стопкі, да, менавіта для перапляцення такой кнігі, іх у пэўны момант, калі грошы з'явіліся ў горада, то і зрабілі з іх актавую кнігу. Захавалася кніга за 1674 год, і 80-м годам таксама сканчваецца. І там ужо бачна нават па філігранях, так, на лістах, у гэтых вадзяных знаках, якія бачны пры прасветах, што якраз такі яна была пераплеценая адразу. Але там ужо іншыя запісы веліся. Там веліся пратакольныя запісы паседжанняў. І гэта неверагодны скарб. На 156 аркушыках, здаецца, мала, але там падрабязна ўсё жыццё горада Мінска. Глядзіце, у судовых установах водля стату Великого князства Літоўскага павінны былі весціся 3 віды кніг. Гэта кнігі спраў вячыстых, кнігі дэкрэтавыя і кнігі спраў паточных. І кожны з іх асвятлялі свае нейкія моманты. Так, вось, напрыклад, натурыяльнае засвядчэнне, продаж і ўсё астатнія тэстаменты. Гэта кнігі запісаў, да, спраў вячыстых. А ўжо, напрыклад, судовыя дэкрэты, вырашэнне суда магістрата, гэта кнігі дэкрэтавыя. А ўжо ў кнігі пратаколу вяліся запісы ўсяго паседжання. Мы можам па ім сказаць,
колькі разоў на год прыблізна збіраліся ўраднікі, бо там ось якраз таки пачынаецца, што дня такога-то, такога-то года сабраліся. І па службовай іерархіі пачынаецца пералік. Пералік спачатку, канешне, войт, ландвойт, але, што не дзіва, не запісваліся ў асноўных іх імёнам. Вось імёны мы ўжо ведаем па кнізе запісаў. Тут уже гэта людзі ўсім вядомыя, навошта іх запісваць якраз такі ў гэтых кнігах. Асабліва ў пратаколах, якія вяліся хутенька, то бок яны пратакаліраваліся, калі вялося пасяджэнне. Вельмі хутка, бо там вельмі шмат скарачэнняў, цяжка, вельмі для прачытання кніга, сапраўды. Тым не менш, інфармацыя насычана. І вось войт, ландвойт, бурмістры, райцы, лаўнікі, а пасля астатнія уже дапаможны персанал, калі так можна іх назваць, мужы гмінныя, цэхмістры, паспольства, калі, напрыклад, збіралі падаткі той шафары, бірчы абавязкова прысутнічалі, маглі прысутнічаць войты іншых юрыдык горада. Вось. І далей ідзе ўжо ход паседжання. Вельмі коротка, 1-2 радкі, але часам гэты 1-2 радкі настолькі пагружаюць атмасферу старажытнага Менска, настолькі дакладна апісваюць, што тады адбывалася. Калі гэта судовае пасяджэнне, то нейкія судовыя справы абавязкова там разглядаліся. Калі сесійнае, то якраз такі кіраванне горада, як адбывалася, якія справы, якія пытанні бянтэжылі, хвалявалі ў той час мінскі магістрат. Вось, напрыклад, на сесійным пасяджэнні 1675 году вырашалася пытанне аб рэстаўрацыі ратушы. Не вырашылася, но і праз 4 гады таму збіраліся зноў і вырашалі пытанні, ўжо гаварылі, што патрабуем накрыць ратушу. І вось якраз такі гэтыя пытанні па кіраванню горада, па пытанні накрыцця ратушы, яе рэстаўрацыі, асабліва пасля вайны, калі яна была ў нездавальняючым стане, перанос тых жа самых нейкіх крамачак. Гэта ўсё вырашалася на сесійных пасяджэннях. А суды гэта ёсць суды. Незалежна ад таго, крымінальная гэта справа альбо справы грамадзянскага характару, тым не менш, яны вырашаліся на судовых пасяджэннях. І былі таксама пасяджэнні, якія склікаліся тэрмінова. Напрыклад, гэта забойства. Яно вырашалася, як пісалі ў кніжках, па гарачых слядах. 24 гадзіны, за 24 гадзіны патрэбна было разбрацца, што ж здарылася. А таксама гасцінныя справы. Калі прыязджаў госць, гэта чалавек, які ехаў доўга да Мінску, каб вырашыць нейкую сваю справу. Хутчэй за ўсё, гэта былі справы якраз такі таго госця і мінскага мяшчаніна. І ўжо там, калі ён даязджаў да горада, вырашалася яго гасцінная справа, бо ён мог спазніцца на паседжанне магістрата, мог прыехаць не ў той дзень. Таму якраз такі гасцінныя справы вырашаліся па меры паступлення і прыезду тых гасцей. Такое пытанне, а на якой мове вялося гэтае справаводства? На той час, вось якраз такі на момант напісання гэтых кніг, гэта было умоўна польская мова. Польскай мовай яе нельга назваць поўнасцю, бо гэта бачна нават па напісанню, што ёсць вельмі шмат беларускіх слоў. То бок справаводства пераходзіць патрошачка, асабліва гэта хутка рабілася ў гарадах, вось з магдэбургскім правам, больш якраз такі магістраты стараліся хутчэй перайсці на польскую мову. Тым не менш, па кваліфікацыі пісараў, асабліва заўважна, што мог быць пісар і сталога ўзросту, таму яму гэта было складана рабіць, таму бачна, што напісана лацінскімі літарамі, але гэта гучыць ўсё ж такі беларуская мова таго часу. Ой, вельмі цікава, нават з гэтага пункту гледжання, з пункту гледжання мовы, што можна знайсці такую побытавую жывую беларускую мову, ў прынцыпе. Ну, не то, каб побыту, гэта ўсё ж такі мова справаводства, яны стараліся, там вельмі шмат юрыдычных лацінскамоўных, лацінскіх слоў, так? Але тым не менш, беларускія словы яны праскакваюць, і сапраўды вось гісторыкам патрэбна дапамога філолагаў, якія дапамогуць нам зразумець, які працэнт гэтай беларускай мовы, якія асаблівасці напісання, які ўплыў рэгіёна, нават той же самай кваліфікацыі пісара на тую мову, на якой напісаны нашы кнігі актавыя. А скажыце, калі ласка, вось гэтыя актавыя кнігі, яны апублікаваныя, альбо яны ў архіве толькі знаходзяцца? Зараз знаходзіцца ў архіве гэтыя кніжкі. На кнігі справ вячыстых гэта 2 кнігі. Падзеленая кніга была адна 1663-1680 года на 2 часткі. У час рэстаўрацыі, якраз такі каля 50 год таму назад. Вось яна апрацавана, складзены вопіс загалоўкаў дакументаў, якія там змяшчаюцца, іміны, геаграфічны паказальнік, то бок даследчыкі могуць прыйсці і паглядзець, які дакумент прыблізна ім патрэбны, і ўжо пачаць з гэтым працаваць. А кніга актавых пратаколаў, так як яна змяшчае найбольшую
колькасць інфармацыі, найцікавейшую інфармацыю па жыцці горада, то яна зараз падрыхтавана да публікацыі. І ў наступным годзе яна, хутчэй за ўсё, выйдзе. Клас. Гэта будзе вельмі класная навіна. Абавязкова я пра яе раскажу, таму што гэта вельмі значна. Мы так пагаварылі агулам, да? А можаце даць рэзюмэ нейкае, што такое магістрацкія кнігі? Вось глядзіце, судовыя кнігі, родскія, земскія, магістрацкія, паводле статута Вялікага княства Літоўскага, як я гаварыла, так вось якраз-такі дзяліліся на 3 віды. Кнігі запісаў, кнігі спраў вячыстых, кнігі дэкрэтавыя і спраў пяточных. Гэтыя кнігі абавязкова павінны былі весціся. Акрамя гэтага, у залежнасці ад таго, наколькі быў багаты горад, то маглі таксама падшывацца альбо весціся кнігі, вось, напрыклад, як у Мінска, кнігі актавых пратаколаў. І што датычыцца менскіх магістрацкіх кніг, я хочу адкрэсліць той момант, чаму у нас захавалася толькі кнігі за другую палову 17 стагоддзя. Гэта на самой справе складанае пытанне. Можна знайсці адказ, адзін з адказу, напрыклад, таксама на старонках гэтых кніг, бо вельмі шмат скаргаў аб тым, што дакументы згарэлі, дакументы на нерухомую маёмасць, і мінскія мінчане спрабавалі ў магістраце якраз такі пацвердзіць сваё ўладанне нерухомасці, а магістрат адказваў, што таксама не могуць пацвердзіць гэту ўладанне нерухомасці, бо кнігі згарэлі. Кнігі згарэлі яшчэ ў часы вайны 1654-1667 года. І сапраўды гэта так. Другі этап, калі былі знішчены кнігі якраз такі таксама за другую палову 17 стагоддзя, часткова гэта пажар. У 1762 годзе здараецца пажар. Пажар у камяніцы бурмістра Яна Давіда Шэйбы. І там гараць кнігі. Гараць дэкрэтавыя кнігі мінскага магістрата за другую палову 17 стагоддзя. Па гэтаму, на жаль, вось судовыя справы мы зможам паглядзець, якія справы вяліся судовыя, а таксама што адбывалася на судовых паседжаннях толькі ў кнігі актавых пратаколаў. І вось чаму знаходзіліся кнігі ў камяніцы бурмістра за гэты перыяд? Таму што часта вось гісторыя установы была неразрыўна звязана з гісторыяй асобы, якая там працавала. І, на жаль, вось гэты пажар у ноч з 6 на 7 чэрвеня ён забраў не толькі дэкрэтавыя кнігі мінскага магістрата, але яшчэ і на старабеларускай мове вялікую колькасць розных дакументаў за 1547-1656 год. І на лацінскім пісьмом, да, на польскай мове таксама дакументы да 1700 года. То бок гэта таксама велізарная страта менавіта старажытных актавых кніг. А таксама нельга не пазначыць перыяд пачатку 19 стагоддзя, калі, як смеюцца гісторыкі, Мінск становіцца сталіцай падробак, падробных дакументаў. І ў 1851 годзе была заведзена следчая справа па абвінавачванню архівістаў, якія падазраваліся ў тым, што яны якраз такі ўдзельнічаюць у стварэнні гэтых падробак. І гэта, канешне, вельмі вялікая страта таксама дакументаў, бо як рабіліся гэтыя падробкі? Звычайна выдзёргіваліся лісты, вырываліся лісты са старажытных кніг і пасля пісалі прыблізна тым жа почеркам, так? У кантэксце таго, што было патрэбна таму, хто звяртаўся, каб пацвердзіць сваё шляхецтва. Тым не менш, кнігі былі пашкоджаны, многія з іх рваліся, пасля следчыя камісіі іх перашывалі, выдзёргівалі дакументы, якія яны лічылі падробкамі. Па гэтаму гэты перыяд таксама перыяд такога не вельмі добрага стаўлення да тых жа самых кніг, да, старажытных кніг. Але ў мінскім магістраце здарылася так, што, магчыма, гэта дапамагло захавацца таму, што мы зараз маем. Бо следчая камісія, калі прыйшла ў архіў, у пакоі, дзе знаходзіўся архіў, то яны бачылі, што ён знаходзіцца ў вельмі дрэнным стане. На вільготнай падлозе ляжалі скінутыя стосы дакументаў. Прычым гэта было ўсё ў хаатычным парадку раскідана па ўсім гэтым пакоі. Многія дакументы, якія напісвалі, адразу ж рассыпваліся ў іх руках. Па гэтаму ўсё, што змаглі яны взяць для апрацоўкі 161 кнігу мінскага магістрата, то, можна сказаць, гэта і захавалася на сённяшні дзень. Прычым, чаму яны знаходзіліся ў гэтым пакоі? Справа ў тым, што на 30-е гады магістрацкія кнігі захоўваліся сапраўды ў ратушы. І ў 18 стагоддзі, хутчэй за ўсё, яны таксама захоўваліся якраз такі ў ратушы, ўжо не ў кабініцах бурмістру, так? А ў ратушы. Тым не менш, у 1831 годзе, калі праз горад праходзілі войскі, то была
загадана, каб якраз такі некалькі справы гэтых вайсковых часткаў яны змясціліся ў архіў. У архіў, дзе разам з магістрацкімі кнігамі ляжалі яшчэ кнігі мінскага сіроцкага суда. І гэты архіў, канешне ж, быў перапоўнены, пагэтаму перанеслі кнігі магістрата сіроцкага суда у келлі бернардзінскага манастыра. І там яны захоўваліся да пажару, які здарыўся якраз такі ў 1835 годзе. І ў час пажару кнігі проста выкінулі, разбіўшы шкло з келлі, яны некалькі дзён ляжалі без нагляду, і пасля ўжо былі сабраныя і адпраўленыя ў адно з памяшканняў, дзе яны знаходзіліся вось якраз такі на працягу 20 гэтых год. Таму сапраўды вось не было б шчасця, да няшчасця дапамагло. Драматычная гісторыя. Мне проста сэрца крывёй абліваецца, калі я ўяўляю вось гэтыя кнігі, дакументы, якія проста валяюцца. Жах. Але вось крымінальная справа, яны былі даведзены да ладу, гэтыя кнігі, і дзе яны потым сталі захоўвацца? Там зноў падарожжа ў Вільню, так, адкрываецца архіў, дзе яны з 1852 года захоўваюцца якраз такі вільнюскі архіў старажытных актавых кніг. І як яны трапляюць у Беларусь? У 1948 годзе фарміруюцца пакункі са справамі. Такія кодавыя назвы і 189, і 200, вось гэты прыдомачак. І гэта якраз такі распавядае пра тое, што справы не датычацца гісторыі Літвы, гісторыі якраз такі гэтых тэрыторый літоўскіх, а гэта справы іншай тэрыторыі, тэрыторыі Беларусі. І, дзякуй Богу, яны накіроўваюцца ў Гродзенскі спачатку архіў, а пасля з Гродзенскага архіва ў 1964 годзе яны накіроўваюцца ў Мінскі. Зараз якраз такі яны захоўваюцца ў нашым нацыянальным гістарычным архіве. На дадзены момант у фондзе Мінскі магістрат 55 спраў. Як я гаварыла, самая старажытная справа падзелена на 2 часткі, але нават у 2 частках яе памер уражвае, такі неаб'ятны. І сапраўды яны вывучаюцца даследчыкам. Многія справы яшчэ патрабуюць і вычыткі добрай, а таксама большасць гэтых спраў варта апублікаваць, каб пачалася нарэшце праца над гісторыяй Мінска больш старажытнага перыяду, поза 19 стагоддзя, больш напрацовак па гісторыі Мінска, чым, напрыклад, на 17-18 стагоддзя. То бок я правильна разумею, што шмат якія дакументы, яны нават не ўведзены ў навуковы абарот з кніг Мінскага магістрату? Так, гэта праўда. І самая важная прычына на самой справе гэта, што не ўсе даследчыкі могуць вычытаць. Пратакольныя запісы, вось якімі зараз я працую, кніга пратаколаў 1674-1680 год. Гэта, канешне, таксама запісы з памылкамі, з закрэсленнямі, пастаяннымі спраўкамі. І, канешне, нават краязнаўцы, якія б хацелі папрацаваць, нават калі яны ведуць польскую мову, так, то яны не заўсёды змогуць вычытаць яе і правільна з ёй працаваць. То бок тут ёсць пытанні і, як бы сказаць, палеаграфічнага характару, не проста ведаць мову трэба. Так, гэта таксама і вычытка. І, напрыклад, таксама зараз узяла кнігу пратаколаў 1768-78 год. З ёй нават наогул ніхто не працаваў. То бок у лісце не ўказана ніводнай прозвішча, а кніга цікавая. І там ўжо нават зусім па-іншаму можна паглядзець, напрыклад, такое пытанне, як узаемаадносіны з Кагалам. Там уже гэта бачна, што адрозніваецца ад таго, што адбывалася ў другой палове 17 стагоддзя, зусім іншая сітуацыя. Фантастыка. Для мяне гэта супер цікава, супер дзіўна, таму што, здаецца, вось гэтую гісторыю Беларусі ўжо ведаюць усю. Тут гісторыю Мінска ўжо павінны былі 3 разы пералапаціць, а тут аказваецца, што вялікі пласт дакументаў, ён проста, фактычна невядомы даследчыкам. Так, і ён знаходзіцца ў Мінску. Так, гэта ўвогуле шчасце. Так, з гэтым патрэбна абавязкова працаваць. Глядзіце, нават да таго моманту, як паступілі кнігі з Літвы ў Беларусь, да 1948 года даследчыкі таксама цікавіліся гісторыяй гарадоў, цудоўныя і зараз нават актуальныя працы Васіля Друшчыца, Васіля Даніловича Друшчыца, але ён працаваў менавіта з апублікаванымі дакументамі. А калі ўжо нам вярнулі Мінскі магістрат, то з ім таксама трэба працаваць, таму што гісторыя сталіцы, яна павінна быць вывучана ад і до. Клас. Гэта сумесная рубрыка падкасту «Так склалася гістарычна» і інтэрнэт-гіпермаркету 21 век
.бай. У гэтай рубрыцы мы расказваем пра розныя цікавосткі, звязаныя з побытавай гісторыяй Беларусі і не толькі. І сёння мы гаворым у выпуску пра мінскі магістрат, але першым горадам на тэрыторыі Беларусі, які атрымаў магдыбургскае права, было Берасце, альбо па-сучаснаму Брэст. Магдыбургскае права Брэсту было нададзена ў 1390 годзе, і гэта не здарма, таму што Брэст на той момант быў вельмі такім развітым эканамічна горадам, і магдыбургскае права садзейнічала гэтаму развіццю. Так, у 1390 годзе у Берасці быў пабудаваны першы гасцінны двор, нам праходзілі кірмашы. Магдыбургскае права рэгулярна пацвярджалася граматамі ад вялікага князя літоўскага. І, як і, напэўна, сёння, у 15 стагоддзі, у 16 стагоддзі Брэст быў такім акном, гандлёвым акном на захад. У 1441 годзе Берасці быў аднесены да галоўных гарадоў ВКЛ, і ён выконваў функцыі рачнога порта і цэнтра праходзячых праз яго сухапутных дарог з Украіны і Літвы ў Польшчу. Купецтва і феадалы вывозілі праз Брэст розныя тавары: футра, скуру, лес, пеньку, зерні за межы краіны. Ну, як, в прынцыпе, і сёння Брэст з'яўляецца такім пунктам знешняга гандлю. Але і ўнутранае развіццё Брэста было вельмі значным. Так, у горадзе было каля 40 відаў рамёстваў. І ганчарнае, і кавальскае, і гарбарнае, і швейнае, і апрацоўка дрэва, і гэтак далей. Гандлёва-фінансавыя аперацыі амаль усе знаходзіліся ў руках яўрэйскай абшчыны, якая ў Берасці была адной з вельмі буйных. І ў Берасці было пабудавана і сінагога, зразумела, і нават рабінскае вучылішча, куды прыязджалі вучыцца нават з заходняй Еўропы, з Італіі. Канешне, быў і магістрат створаны ў Берасці, у яго выходзілі бурмістры, радцы, лаўнікі і гэтак далей. І магістрат выконваў, як і, в прынцыпе, у іншых гарадах з магдыбургскім правам, судовыя функцыі. Горад імкнуўся сачыць за станам горада, за маральным облікам гараджан. І так рада гарадская вяла барацьбу з п'янствам і азартнымі гульнямі. Так, у 1624 годзе, паводле рашэння рады, да турэмнага зняволення за п'янства быў прыгавораны сын берасцейскага мінчаніна. Ну, то бок, даволі рашуча. Але знакаміты сваім самакіраваннем не толькі Берасці, таксама я б хацела расказаць пра Магілёў, а асабліва пра члена гарадскога магістрату, суддзю і купецкага войта Трафіма Романовича Сурту. Справа ў тым, што гэты чалавек стварыў вельмі значную, вельмі цікавую гістарычную крыніцу, а канкрэтна магілёўскую хроніку. Ён распачаў яе ў 1693 годзе і ў ёй распавёў пра падзеі, якія былі незадоўга да гэтага часу, ну і адначасова з ім. Гэта вельмі цікавы дакумент, які адлюстроўвае таксама як палітычныя падзеі, у якія быў уцягнуты горад таго часу, так і побытавыя нейкія гісторыі. Так, у прыватнасці, менавіта ў гэтай крыніцы ім была агучана ідэя, легенда аб пачатку горада. Так, ён даказвае старажытнае паходжанне горада і гаворыць, што горад быў заснаваны яшчэ місіяй святога Андрэя Апостала, што ён даплыў па Дняпры да гэтага месца і заснаваў горад. А чаму называецца горад Магілёў? Таму што па-славянску «могій лёў» значыць «магутны леў». І такім чынам ён як бы прыводзіць такую народную этымалогію назвы гораду. У цэлым трэба сказаць, што наданне магдыбургскага права яно вельмі садзейнічала развіццю гандля, эканамічнаму развіццю гарадоў, і таму у 17-18 стагоддзі абсалютная большая частка беларускіх гарадоў так ці інакш атрымлівала магдыбургскае права. Сёння для таго, каб зарабіць неабходныя пакупкі, не абавязкова ехаць на кірмаш у цэнтры горада. Сёння вы можаце гэта зрабіць, не ўставаючы са сваёй канапы, таму заходзьце на сайт 21 век .бай, карыстайцеся промакодам Дягіль на знижку 7% і ні ў чым сабе не адмаўляйце. Давайте пагаворым, што з сябе уяўляў магістрат як структура. Да? З якіх частак ён складаўся, з якіх людзей ён складаўся, якім чынам праходзіла яго работа, што мы пра гэта ведаем з старонак кніг мінскага магістрату. Невялікае дапаўненне зраблю пра Магілёў, дарэчы, менавіта з пункту гледжання магістрацкіх кніг. Гэта горад, якому вельмі пашчасціла, што захаваліся кнігі
амаль усе кнігі ад пачатку, калі горад атрымаў магдыбургскае права, і вось якраз такі да 19 стагоддзя. Гэта велізарны скарб. Прычым, глядзіце, я расказвала, што мінская магістрацкая кніга, яна ў шырыню, вось па высоце яна больш за 20 сантыметраў, так? Гэта дастаткова шмат, гэта каля якраз такі 500 дакументаў розных, цікавых. У Магілёве амаль кожная кніга такая за 1 год. То бок у Мінска гэта перыяд 1663-1680. У Магілёве гэта, напрыклад, 1663, толькі адна кніжка вось за год такой таўшчыні. То бок гэта велізарны скарб. І чаму гэта скарб найперш? Так, гэта гісторыя горада, і гэта сапраўды кожны год асвечаны з дапамогай гэтых дакументаў. Прычым, чаму менавіта я раю вывучаць гісторыя самакіравання з пункту гледжання вывучэння якраз такі на першую чаргу як галоўнай крыніцы магістрацкіх кніг, бо там дакладна з года ў год фіксуецца якраз такі, што хвалявала магістрат, што сапраўды рабілася. Бо, канешне, прывілеі канфірмацыйныя, наданне магдыбургскага права, таксама уже калі кожны манарх пацвярджаў кожны прывілей, так, яны змяшчаюць шмат інфармацыі, што мянялася, што ўносілася новага. Але што рабілася на месцы сапраўды, гэта ўжо зусім іншая справа. І часта якраз такі магістрацкія кнігі з'яўляюцца адзінай крыніцай для вывучэння мясцовых асаблівасцей кожнага горада. То бок зараз мы будзем гаварыць пра менавіта Менск, той горад, які меў сваю фішку, так бы мовіць, то тыя ж самыя дні пасяджэнняў, напрыклад, збор магістрата, нейкія ўнутраныя правілы функцыянавання гэтага органа гарадскога самакіравання ў іншых гарадах, яны могуць трышачку адрознівацца. Нават тое ж самае выбранне альбо прызначэнне войта. Вось Магілёў некаторы перыяд, напрыклад, мог прызначыць сабе войта магілёўскія мяшчане, вось якраз такі гэта права пэўны час мелі. У Мінску ён прызначаўся каралём вялікім князем і быў прадстаўніком вялікага князя ў горадзе. Так, ён не ўваходзіў магістрат. Гэта той, які наглядаў за судовымі пасяджэннямі. І якраз такі без войта альбо яго намесніка латвойта гэтыя судовыя пасяджэнні яны не праводзіліся. Сесіі, так, магістрата, а вось судовыя пасяджэнні не. І калі, напрыклад, былі выпадкі, калі ландвойт ці то адмаўляюся ісці, ці то сапраўды па нейкіх справах сваіх затрымаўся, не прыехаў, то судовае пасяджэнне, якое склікана было на пэўны дзень і час, яно адмянялася, і ўраднікі расходзіліся. Канешне ж, быў тут яшчэ і прынцып, што пэўны склад ураду таксама павінен быў прысутнічаць, калі, напрыклад, мужы гмінныя не прыйшлі, паскардзіліся, што іх не пазвалі, да, хто зваў іх, слуга мейскі на той час, менавіта ў Мінску, гэта па магістрацкіх кнігах бачна, то таксама адмянялася судовае пасяджэнне. Бо склад, які павінен быў прысутнічаць на пасяджэнні мінскага магістрату, гэта найперш, калі судовае пасяджэнне войт, ландвойт, пасля бурмістры, 2 чалавекі, райцы 2 чалавекі і лаўнікі 2 чалавекі. Пасля ўжо мужы гмінныя, розныя называюцца лічбы якраз такі гэтых прадстаўнікоў гэтай катэгорыі мяшчан, мінскіх мяшчан, якія выбіраліся ў склад мужоў гмінных. Таксама цэхмістры абавязкова пэўны склад і паспольства. І таксама гледзячы, якое пытанне вырашалася, напрыклад, збор падаткаў, то, як я гаварыла, гэта маглі быць шафары, бірчыя, войты іншых юрыдак Мінска. А іх на той час якраз такі гэтых адміністрацыйна адасобленых цэнтраў было, калі верыць дакументам, то вось 11, якраз такі на другую палову 18 стагоддзя. Бо глядзіце, горад на той час гэта не проста тэрыторыя ўлады магістрата, гэта ратушная юрыдыка, як яе называлі, дзе сапраўды дзейнічалі нормы магдыбургскага права, дзе вось горад, гэта частка была пад уладай магістрата, а таксама былі нейкія тэрыторыі, якія былі пад уладай свецкіх духоўных феадалаў. І, напрыклад, у дакуменце за 1667 год узгадваецца якраз такі 11 гэтых юрыдык. Гэта юрыдыка пана Вяжевіча, пана Лукомскага, юрыдыка Петрапаўлаўскай царквы, юрыдыка плебані, дамініканаў, бенедыктынак, уніятак Святога Духа. Абавязкова, канешне ж, уладанне князёў Радзівілу ў Менску, кальвінісцкага збору землятоў. Бок там ужо зусім іншая ўлада, і гэтая тэрыторыя не падначальваецца уладзе магістрата. То бок горад такі ён быў пёстры. І, на жаль, якраз такі магістрацкія кнігі
яны апісваюць жыццё горада на юрыдыкі магістрата, альбо калі нейкія былі спрэчкі, сутыкненні з жыхарамі іншых юрыдык, альбо па выплаце падаткаў, бо магістрат часта скардзіўся, што юрыдыкі не у час плацяць гэтыя падаткі, асабліва скардзіліся на юрыдыку габрэяў, што вось таксама не ў час уносяць у грошы для таго, каб былі выплаты. І абавязкова падкрэслілася, што не дай Бог гораду будзе з гэтага нейкая бяда горад, то вось яны менавіта у гэтым вінныя, а не магістрат. Вось пагэтаму так, сапраўды магістрацкія кнігі апісваюць менавіта тое, што адбывалася на юрыдыкі ратушнай, якія называлі. Вернемся да самого складу магістрата. Так? Сапраўды орган самакіравання Мінска збіраўся ў ратушы. Мы ведаем, што першапачатковая ратуша была драўляная, пасля яна згарела ў пажары 1547 года. І прыкладна вось на тым месцы, дзе зараз знаходіцца адноўленая ратуша, у гэтым годзе якраз такі 20 год. Яны зусім недавно святкавалі з таго, што аднавілі ратушу. Размяшчалася ўжо ратуша, дзе адбываліся пасяджэнні і ў другой палове 17 стагоддзя. На ратушы, дарэчы, быў гадзіннік, згадваецца і ў маіх магістрацкіх кнігах таксама Пётр Марачевіч, гадзіннікавы майстар, і ў кнігах вось якраз такі Ольгі Владзімірны Бабковай, гродскіх кнігах таксама быў згаданы зыгармістр ратушы Мікіта. Таму сапраўды гэта было дорага, і гэта было ганарова мець гадзіннік на ратушы. Таму і час збору магістрата часта у магістрацкіх кніжках маіх указваюцца, як, напрыклад, 10 гадзін все павінны быць на судовым пасяджэнні. То бок яны хутчэй за ўсё звяралі гэты час. І збіраліся ў ратушы войт, ландвойт, судовае пасяджэнне, бурмістры, райцы, лаўнікі, мужыгмінныя, цэхмістры і паспольства на дадзены перыяд. Гэта вельмі важна. У магістрацкіх кнігах фіксуецца менавіта дадзены перыяд. Што да і што пасля. Гэта можа быць розніца. У гэтым і асаблівасць магістрацкіх кніг. І гэта вельмі добра прасочваецца па той жа кнізе актавых пратаколаў, як і спазненні гэтых жа самых уроднікаў, бо уносіліся таксама па іерархіі, хто прысутнічаў, так? А ўжо бачна, што у канцы, там, дзе запісвалася паспольства, раптам райца Адам Сапалковіч зноў прыйшоў на потым, то бок вечна спазняецца наш гэты райца. Таксама бачна дапіскі, напрыклад, аднаго бурмістра, напрыклад, альбо лаўніка, то бачна, што яны хутчэй за ўсё спазніліся. І устанаўліваўся штраф за гэтыя спазненні. У 1680 годзе войт абвінаваціў ратнікаў, што вось яны спазняюцца часта на пасяджэнні, то яны павінны плаціць штраф. Судовыя пасяджэнні павінны пачынацца ў 10 гадзін, і хто спозніцца, альбо хто не прыйдзе, той будзе абавязкова плаціць штраф, і каб яны нават не адхрэшчваліся ніякай ні хваробай, нічым іншым, а прыходзілі. Таксама былі запісы аб тым, што адмаўляліся прыходзіць на пасяджэнне. Напрыклад, слуга мейскі, які склікаў усіх Бурак, Федор Бурак, ён гаварыў, што вось я тут усіх пазваў, а прыйшлі толькі 7 чалавек. То бок і пасяджэнне не адбылося, і ён не асабліва добрыя словы пачуў, калі якраз такі склікаў тых, хто не хацеў. Таму да, быццам бы у афіцыйных кнігах такія дробныя моманты жыцейскія яны пастаянна праскокваюць, і ад гэтага якраз такі павышаецца інтарэс да гэтых магістрацкіх кніг. Гэта штодзённасць, цікавая штодзённасць Мінску. Ну, гэта цікава, насамрэч, таму што, як бы у мяне ёсць такі стэрэатып, і гэта такое клішэ, напэўна, у падручніках, што магдыбургскае права на самакіраванне, гэта было вельмі пачэсна, і гэта было вельмі пачэсна ўдзельнічаць у самакіраванні. Ну і гэта давала магчымасці, канешне. Ну і па ідэе людзі павінны быць зацікаўлены ўдзельнічаць у самакіраванні. Тому калі ты ўжо маеш месца ў магістраце, то ты павінен удзельнічаць у гэтым, а тут не ходзіць. Прапускаюць. Як так? Што гэта такое? Да, і аблаяць могуць, да, таксама, калі пад гарачую руку пападуцца. Сапраўды гэта было вельмі пачэсна. І выбіраліся адны з самых заможных людзей якраз такі ў магістрат. Паводле магдыбургскага права гэта якраз такі павінны былі быць хрысціяне, не багатыя, не бедныя, старэй за 25 год мужчыны. Тым не менш, гэта іх дзейнасць, так як заможныя людзі часта былі купцамі, рамеснікамі, яна ўплывала на тое, што яны не толькі спазняліся, яны маглі яшчэ і адсутнічаць. І часта ёсць такія згадкі, што аднаго ўрадніка замяняў другі. І калі ў канцы 16 стагоддзя гэта быў прынцып райца на месцы райцы, лаўнік на месцы лаўніка, то якраз такі перыяд другой паловы
17 стагоддзя гэта вельмі заўважна, ужо якраз такі замянялі па прынцыпу канфесійнаму прынцыпу, то бок каталік заменяў каталіка, уніят уніята. І калі раней у пачатку якраз такі 17 стагоддзя у склад магістрата, да, вось па рэлігіёзнаму прынцыпу, калі вось пра гэта гаварыць, уваходзілі праваслаўныя, уваходзілі каталікі, то ўжо ў гэты перыяд якраз такі каталікі і уніяты. І гэта вельмі важна, бо глядзіце, ад кожнай канфесіі прадстаўнікі былі і сярод бурмістраў, сярод райцаў і сярод лаўнікаў. Былі скаргі, што ў лаўнікі не выбіраюцца, ось якраз такі ў 1675 годзе была такая скарга, што не выбіраюцца прадстаўнікі ад праваслаўных, бо мужы гмінныя, з якіх часта выбіраліся пасля, да, вось уздымаліся па службовай іерархіі, выбіраліся пасля лаўнікі, якраз такі былі і каталікамі, уніятамі і праваслаўнымі, па 2 чалавекі ад кожнай канфесіі. Але ў лаўнікі ўжо выбіралі альбо сярод уніятаў, альбо сярод каталікоў. То есть вось гэта ўжо асаблівасць якраз такі гэтага перыяда. І да, пры замене звычайна называлася Адам Сапалковіч прасіў на месцы каталіцкім замяніць сябе, вось, напрыклад, лаўнік, але каталіка абавязкова. І з'язджалі на таксама па справах гадлю, на розны перыяд часу з'язджалі па справах, таксама магістраты з'язджалі, напрыклад, на каранацыю якраз такі караля, вялікага князя абавязкова ад горада накіроўвалася дэлегацыя. І вось у 1669 годзе, у 1676 годзе доўга вырашалі гэта, у кнізе пратаколаў гэта бачна, хто паедзе, бо не хацелі ехаць, як не дзіўна. Грошы трэба было на гэта патраціць грошы. І вось у 1676 годзе якраз такі лаўнік Яўмен Петрович Астроўскі згадзіўся толькі пасля таго, як яго вызвалілі ад падаткаў на наступны год паехаць на каранацыю. І там была таксама такая прыпіска жыццёвая, што калі не прывязе дэкрэту з той каранацыі, то плаціць будзе. А скажитеся, ласка, ці былі нейкія злоўжыванні з боку членаў магістрату? Сапраўды, злоўжыванні здараліся. Гэта таксама фіксавалася ў магістрацкіх кнігах, да, нягледзячы на то, што гэта кніга афіцыйная мінскага магістрата, тым не менш у кнігах пратаколах гэта пастаянна прасочваецца. Тыя ж самыя мужы гмінныя, яны адмаўляліся, напрыклад, выконваць свае абавязкі. Часта ўраднікі на іх скардзіліся. Акрамя гэтага, злоўжыванні былі фінансавага характару, калі якраз такі ў сваіх інтарэсах выкарыстоўваліся нейкія сродкі з скрынкі мінскай брались, напрыклад, вось у гэтым улічалі бурмістра Мірона Філіповіча. Акрамя гэтага, напрыклад, ёсць выпадкі, калі бурмістр, з'ехаўшы з горада, печатку мейскую пакінуў, напрыклад, не райцам, як гэта ён абавязаны быў зрабіць, а свайму члену сям'і, якраз такі лаўнік. Да? І вось райцы на гэта адрэагавалі вельмі негатыўна. Цікавы выпадак здарыўся і ў 1679 годзе, калі бурмістр Ежы Яўсовіч раптам закрыў усіх ураднікаў, магчыма, нейкае пытанне хацеў разгледзець, і закрыў іх у мінскай ратушы да таго часу, як не скончыцца паседжанне. І пасля, гэта быў не першы выпадак, яго абвінавачвалі ўжо праз год і злоўжыванні менавіта. Яго абвінавачылі ў нядобрым стаўленні да тых жа самых ураднікаў, калі ён прызначаў на пасаду сам райцаў з тых, якія былі яму бліжэй. На гэтым унутраны канфлікт у гарадскім урадзе не скончыўся. Ўжо на пасяджэнні ў 1680 годзе была ўнесена супліка якраз такі ураднікаў, дастаткова паважаных людзей, Александра і Фёдора Жыткевічаў на бурмістра, зноў Ежы Яўсовіча, дзе падрабязна ў 27 пунктах было асведчана аб яго злачынствах. Бурмістру стравілі ў віну не толькі замах на жыццё Фёдора Жыткевіча, ён яго цягнуў па вуліцы, біў і цягнуў за бараду, але іншых радавітых менскіх мяшчан. І паводле слоў вінаваўцаў Яўсовіч бярэ на сябе звышпаўнамоцтвы начальства, назначыў шафарамі зусім не тых, каго выбралі ў магістраце. Акрамя гэтага, яму ставілі віну тое, што ён выносіць судовыя рашэнні і кіруе як хоча не толькі паспалітамі, але і райцамі, якіх узяў па сваю апеку. Таму, сапраўды, такія скаргі на самавольнае прызначэнне бурмістрам службовых асоб не адзінкавыя. Так, напрыклад, бурмістр Фурс Ян Уласовіч быў выкрыты ў наёме сваіх жа стаўленнікаў на пасады шафараў і бірчых. Глядзіце, людзі, якія збіраюць падаткі, прызначаны спецыяльна якраз такі чалавекам, які адказвае за гэта таксама за спагнанне гэтых падаткаў з горада. І прычым ён назначыў людзей непісьменных да таго, што бок ён
реально мог імі вельмі добра маніпулировать і кіраваць. І гэта ўраду таксама не падабалася. Акрамя гэтага, яму ставілі ў віну, што з-за службовай халатнасці, бо ён насіў у кішэні і згубіў гарадскую печатку, ён не дагледзеў яшчэ і скрынку мейскую, дзе захоўваліся якраз такі важныя дакументы, кнігі магістрата часткова захоўваліся там. Фінансавыя злоўжыванні, растрата гарадскога скарбу яму таксама прыпісвалася. Па гэтаму сапраўды на тыя часы гэта дастаткова часта здараліся такія вось выпадкі злоўжывання. Жах, просто жах. Давайте поговорим про асобу войта. Вось вы ўжо упаміналі, што войт прызначаўся вялікім князем у Мінску. Як можна характарызаваць? Ён быў галавой гораду, альбо ён быў галавой магістрату? Ці было сапраўднае самакіраванне, калі ў нас все ж таки войт прызначаўся вялікім князем? Як можна ацаніць яго ролю? Сапраўды, войт прызначаўся вялікім князем, і ён быў прадстаўніком вялікага князя ў горадзе. І нягледзячы на тое, што ў нас каля ратушы стаіць якраз такі памятнік войту, так, скульптура войта, то я б, напрыклад, все ж таки ставіла бурмістрам райцам лаўнікам, та? А не войту, бо вельмі шмат было якраз такі канфліктаў звязана з асобай войта, з асобай магістрата, і прасочваліся часам і злоўжыванні сваім, таксама становячым якраз такі мінскім войтам. Прысутнічаў ён таксама не на ўсіх пасяджэннях, і вельмі часта якраз такі яго замяняў ландвойт у свой час. У дакументах на 1664-1668 год мінскім войтам быў наваградскі ваявода Крыштоф Валатковіч. А ўжо пасля яго смерці ў 1670 годзе на пасаду мінскага войта прызначаецца мінскі пачашчык, князь Дадзібог Ежы Лукомскі. І з гэтай асобай звязаны пэўныя канфрантацыі ў мінскім магістраце, напрыклад, здарэнне ў 1676 годзе, калі зноў бурмістр Ежы Яўсовіч ужо скардзяцца, што вось з ведама пана Бога і прысутных войт нашы правы і вольнасці на іх наступае, што вось паглядзіце, ён крамы аседлым людзям невінаватым апячатвае, і каб такога ярма не было, вось давайце вырашаць гэта пытанне. І сапраўды збіраюцца ўраднікі і без войта, канешне же, ён прысутнічаў на гэтым пасяджэнні, пачынаюць вырашаць пытанне так, як яно будзе выгадна гораду. Праз некаторы час ужо прыходзіць на пасяджэнне войт. Тыя ўраднікі, якія не згодны з яго пунктам гледжання, сыходзяць з пасяджання, а ён прызначае на месцы іх ужо згодных са сваім рашэннем, і яны праводзяць гэта рашэнне праз магістрат. То бок такое цікавае якраз такі унутры палітычная барацьба, можна сказаць. Так, таму так, гэта стаўнік, але яго інтарэсы гэта інтарэсы вялікага князя, інтарэсы дзяржавы, а ўжо інтарэсы горада для яго другарадныя. І часта гэтыя асобы яны займалі і іншыя пасады, ось якраз такі і наваградскі ваявода Крыштоф Валатковіч, і мінскі пачашчык князь Дадзібог Ежы Лукомскі, як полацкі стольнік указваецца. Таму сапраўды яны часта з'язджалі для рэгулявання інтарэсаў, для рэгулявання пытанняў, якія адбываліся па-за межамі Мінска. Да пытання аб злоўжываннях у мінскім магістраце трэба дадаць якраз такі тое, што гэтыя ўраднікі, яны з'яўляліся паміж сабой роднымі, так? Гэта былі і члены сям'і, члены адной сям'і. Гэта вельмі часта прасочваецца па дакументах, калі, напрыклад, бурмістрам быў бацька, да? А сыны ўжо былі лаўнікамі, мужамі гміннымі, так? І пасля ішлі ўверх па службовай іерархіі. Таму сапраўды гэта сямейная падтрымка, яна ўплывала і на тое, што адбывалася. І доўгі час на працягу, напрыклад, стагоддзяў, дзесяцігоддзяў маглі займаць члены адной сям'і якраз такі пасады ў мінскім магістраце. Аб гэтым яшчэ пачаў гаварыць якраз такі Максім Макараў, які даследаваў полацкі, віцебскі магістрат, што часта прадстаўнікі адной сям'і займалі доўгі час пасады ў гарадскім кіраванні. І гэта таксама магло прыводзіць з падтрымкай сямейцаў да нейкіх злоўжыванняў. Прычым сапраўды называюцца зяці, напрыклад,
сестра мінскага бурмістра Людвіка Балцаровича была жонкай лаўніка Фёдора Рыгоровича Шепеля. Ян Яўсовіч, муж Мінны, з'яўляўся бацькам райцы Ежы Яўсовіча. Купец і лаўнік Яўмен Петрович Астроўскі названы зяцем бурмістра Мірона Філіповича і вось гэтак далей. Гэтыя сямейныя сувязі і дамовы маглі ўплываць на выбар кандыдатуры ў лаўнікі, у райцы, нават у бурмістры. Гэта таксама бачна па тых запісах галасаванняў, якія праходзілі на пасяджэннях мінскага магістрата. Давайте яшчэ некалькі словаў скажам пра дапаможны персанал. Вось вы ўпаміналі пра мужоў гмінных. Якія яшчэ такія пасады былі ў магістраце, невялікія, і чым яны займаліся, гэтыя людзі? Абавязкова на паседжаннях так прысутнічалі мужы гмінныя. Яны былі адказныя за кантроль над зборам падатку. Акрамя гэтага абавязкова павінны былі прысутнічаць цэхмістры і паспольства. Гэта ўжо як дагляд, як таксама прадстаўнікі ад горада, якія прысутнічалі на пасяджэннях і глядзелі, каб гэта ўсё было у межах закону, у межах магдыбургскага права праводзілася, каб нейкія ўраднікі не змаглі правесці сваё пытанне, абараніць сваіх сямейцаў, так? Хаця, канешне ж, гэта ўсё роўна здаралася. Акрамя гэтага прысутнічалі і шафары, бірчыя, якія былі задзейнічаны ў сістэме уліку фінансаў. Слугі мейскія маглі прысутнічаць альбо па намове тых жа самых бурмістраў, выконваючы свае вось такія паліцэйскія функцыі, запрашаць на паседжанне, рабіць агляды ран тых мяшчан, якія трапілі вось такія крымінальныя сітуацыі аб збіцці, аб нейкім забойстве таксама, якія адбываліся час ад часу. Вось, прысутнічалі інстыгатары, публічныя абвінавачвальнікі на судовых пасяджэннях. То бок, гэтых людзей на самой справе было больш, чым нас, здаецца, больш, чым гэта апісана ў тых жа самых прывілеях на магдыбургскае права. І вось якраз такі магістрацкія кнігі — гэта самая галоўная і, можа быць, нават адзіная крыніца, асабліва кніга актавых пратаколаў, дзе яны якраз такі указваюцца. Прычым у кожнага горада свая асаблівасць па наяўнасці гэтых службовых асоб. Яны маглі розніцца, і гэта важна. Так, я перад нашым запісам запыталася ў Інстаграме і ў іншых соцсетках наших подписчикаў аб магчымых пытаннях да вас. І зараз у нас будзе такая частка, дзе вы будзеце адказваць на гэта пытанне. Таму я слухачоў заклікаю падпісвацца на соцсеткі падкасту, каб у вас была магчымасць таксама задаваць пытанні нашым гасцям. Першае пытанне будзе ад Александры Володзінай. А якія былі самыя часта судовыя справы? Гэта першае пытанне. І ці у судах, у скаргах паднімаліся пытанні маралі і іншых недастойных паводзінаў, прастытуцыі. Ці было такое? Цікавае пытанне. Судовыя справы не характэрныя для кнігі запісаў. Па гэтаму у менавіта кнігі запісаў, той кнігі, якая найбольшая па колькасці дакументаў, іх няшмат. І гэта больш як выключэнне. Напрыклад, ёсць судовая справа, унесена пратэстацыя яўрэйкі Роўзы Юзефавічавны, якая распавядае пра забойства свайго мужа, менскага цыруліка Жескінда Лейбавіча. Зараз у нас цырулікі, так, гэта тыя, хто стрыжэ, да, на той момант гэта пастрыгачы, а вось якраз такі цырулікі — гэта людзі, якія аказвалі медыцынскую дапамогу ў тыя часы назывались. І вось гэты Жескін Лейбавіч, ён збіраўся паводле слоў жонкі ў Варшаву, але перад тым, як ён паехаў бы туды, яго паклікалі аказаць медычную дапамогу. І жанчына паведамляла, што падкупілі халопа Дем'яна Мікіцёнка, і ён паклікаў яе мужа ў дом. У дом на вуліцы Зыбіцкай пана Маслоўскага. І калі лекар прыйшоў туды, взяўшы сваю цырульнічую шкатулку, ўсё кінуўшы перад ад'ездам, то ён нікога не заўважыў, ні чалавека, якога ён павінен быў вылечыць, ні самого гаспадара. І ўжо па дарозе назад яго неміласэрдна збілі і змардавалі. І што цікава, ў гэтай справе указвалася, што абвінавачвала якраз такі яўрэйка медыка мінскага Крыштофа Дзяржкофа і яго жонку. То бок такі таксама невялікі выпадак, які найбольш распісаны ў кнізе спраў вячыстых. Што цікава, гэтага Дзяржкофа зноў жа абвінавачылі, зноў судовая справа была заведзена ўжо праз некалькі год, калі ён у сваім двары на Траецкай гары варыў зелле нейкае, да, медычнае, і не пакінуў нікога для дагляду за агнём, і пачаўся пажар. Згарэлі не толькі лазня і бровар Яўмена Петровича Астроўскага, які якраз такі скардзіўся на гэта, але згарэлі 2 гарадскіх млыны з мастом праз раку Свіслач і шмат дамоў мінскіх мяшчан. І пасля, праз некаторы час, ужо горад прадае некаторую маёмасць, нерухомую маёмасць, каб адбудаваць гэтыя млыны і мост. То бок справы вельмі
розныя. А ўжо ў кнігі актавых пратаколаў там якраз такі расказваецца пра крымінальныя справы. Усе яны характарызуюць і мінскіх мяшчан, і што адбывалася ў горадзе. Тое ж самае звязана і з чужалоствам. Да? Вось менавіта пра прастылы так там не ўзгадваецца, але так, не адна, і не дзве, і не тры справы аб тым, што абвінавачвалі ў здрадзе. Вось, напрыклад, таксама была справа паміж па намове, да, па скардзе Савы Слесара з Крысіна, якія скардзіліся, што яго жонка, а яе муж вось якраз такі ў гэтым заўважаны. І мінскі магістрат разбіраўся. Таму так, такія справы маралі яны фігуруюць. Прычым часта можа быць адсылка да суда духоўнага, напрыклад, калі абвінавачваў ужо адзін з мяшчан Міхал Алексеевич аб тым, што яго жонка яго спачатку збіла, і непрыстойныя паводзіны ёй былі характэрныя, то справу спачатку накіравалі ў суд духоўны, а пасля ўжо пакаранне жонкі, якраз такі пакараннем жонкі займаўся магістрат. Пасля таго, як справа была разгледжана у судзе духоўным, судзе якраз такі. Так, пытанне ад Надзеі Сіваевай. Структура магістрата. Ну, давайте, мы ўжо гаварылі пра гэта, яшчэ раз прагаворым. Менавіта магістрат – гэта бурмістры, на той час 2 чалавекі, 2 райцы і 2 лаўнікі. А таксама на паседжаннях, як дапаможныя, як ты, хто кантралюе гэта мужы гмінныя, цэхмістры і паспольства. На судовых пасяджэннях далучаецца ўжо не член магістрата, але прадстаўнік вялікага князя ў горадзе войт, але часцей за ўсё яго намеснік латвойт. Дзякуй. Пытанне ад Пятро Зборшчыка. Хто з дзеячаў магістрата заслугоўвае ўшанавання памяці? Цікавае пытанне. Карыстаюся магчымасцю, гавару, што ў Мінску няма помніка Каролю Яну Чапскаму, які гэтага заслугоўвае. А вось дзеячы магістрата па тых дакументах, якія я прачытала, я б не вылучыла ніводнай асобы. Як гэта не дзіўна, бо, напэўна, павінна быць штосьці, да, чтобы ён зрабіў менавіта гэты чалавек для горада звыш такое. Звычайнае. Звычайна. Гэтага я пакуль не ўбачыла. Так, добра. Ну, асабліва улічваючы, колькі там скаргаў было, тут так, можна лепш антырэйтынг зрабіць. І пытанне ад Прыдыбайлавага бровара. Станіслава Прыдыбайла, выпуск з ім у нас ёсць таксама. Якія былі налогі на выраб піва, соладу ды хмелю? Ці былі правілы ды забаранені для бровараў? Ну і што было наконт піва ў Мінску? У Мінску па магістрацкіх кнігах за гэты час згадваюцца бровары, пра налогі нічога няма, на жаль, але бровары мінскіх мяшчан альбо таксама якіх феадалаў, так, бровар каля Зазыбіцкай, на тыя часы, дарэчы, гэта не Зыбіцкая, гэта Зазыбіцкая вуліца. І ёсць меркаванне, што хутчэй за ўсё вось гэта якраз такі перваначальная назва вуліцы, бо пазней ужо іншым почеркам, якраз такі там, дзе вуліца Зазыбіцкая згадваецца, ёсць у адным дакуменце подпіс Зыбіцкая, то бок Зазыбіцкая у 17 стагоддзі. І вось там на Зазыбіцкай быў якраз такі бровар бурмістра Яна Пятрускага. Бровар і лазня лаўніка Яўмя Пятровіча Астроўскага, вы ўжо ведаеце, да, на Траецкай гары. Былі пэўныя забароны. Напрыклад, на той час, калі магістрат быў незадаволены пашырэннем юрыдык, тэрыторый іншых юрыдык у горадзе, бо гэта менш грошай, якія трапяць у якраз такі казну магістрата, да, бо плоцяць яны падатак ужо іншым, то былі абмежаванні по броварам на тэрыторыі юрыдыкі магістрата, якія б мелі яўрэі альбо арандавалі яўрэі. І вось якраз такі забаронена было ў 1679 годзе, каб здавалі ў наём мінскія мяшчане бровары і крамы габрэям. Акрамя гэтага была забарона таксама прасочваецца, каб хрысціяне і яўрэі не мелі бровараў у рынку. Вось справы таксама сустракаюцца з броварамі, напрыклад, справа аб крадзяжы катла ў бровары, айца паўцінкі. То бок гэта проста згадкі ў асноўным. Арэнда бровараў і прыблізнае іх месцазнаходжання. Такіх дакладных аб колькасці, аб падатку нейкім, на жаль, не сустракаецца. Але яны былі, скажем так, і шмат у каго. Дзякуй вялікі. Такім чынам, калі падвесці нейкую выснову да нашай размовы, якім выглядае горад Мінск са старонак магістрацкіх кніг? У другой палове 17 стагоддзя, асабліва па дакументам пасляваеннага часу, бачна, што ў горадзе яшчэ шмат таксама
праблем, праблем, звязаных ўжо з пасляваеннымі дзеяннямі. І вельмі часта ў дакументах менавіта гэта падзяленне да вайны, пасля вайны, яна вельмі часта прасочваецца ў людскіх справах, у справах арганізацыі дзейнасці мінскага магістрата таксама, калі не ўвесь склад магістрата прысутнічаў, напрыклад, яшчэ на пасяджэннях 1663 года, калі былі велізарныя скачкі ў службовай іерархіі, бо не было дакладнай колькасці не толькі ураднікаў, якія не вярнуліся. Вось як, напрыклад, фурс Ян Уласовіч вяртаўся з Варшавы у 1663 годзе. Гэта ўсё бачна, і нават цікава прасочваць, адкуль вярталіся. Гэта і Варшава, і вельмі шмат жыхароў горада вярталіся з Ружанаў. Там яны частка жаніліся, частка асядалі і таму прасілі ураднікаў пры продажы зямлі. Вось гэта указвалася, што якраз-такі пані не вернецца з Ружану, там застанецца, бо туды збегла ў часы вайны і ўжо ўсё. Па стану ўзроста, асеўшы там, яна прадае нерухомасць у Мінску. Акрамя гэтага бачна, што горад вельмі часта не можа выплаціць падаткі ў дзяржаўны скарб, і пастаянна аб гэтым нервуюцца мінскія ураднікі магістрата. І адзін з ураднікаў говорыць, вось зараз, нават у 1676 годзе, калі збіралі, адпраўлялі дэлегацыю ураднікаў на каранацыю ў Кракаў, то ці то грошы траціць на тое, каб аддаць падатак, ці то на тое, каб гэту дэлегацыю адправіць, ці то яшчэ на якія гаспадарчыя патрэбы. Таму нават праз 10-годдзе ад сканчэння вайны гэта тэма ўсё ж такі прасочваецца. Я спадзяюся, я вас не заблыта, бо сапраўды пра магістрат, мінскі магістрат можна расказваць шмат і удавацца ў самыя дробязі, бо вельмі шмат трэба расказваць і пра асаблівасці ў Мінску, асаблівасцю дачынення да нейкіх асоб, харызматычных асоб, да тых, якія мелі больш правоў, дзякуючы самейнікам сваім, дзякуючы сваёй пасадзе. Гэта сапраўды так. Тым не менш, на старонках магістрацкіх кніг якраз такі і раскрываецца і арганізацыя гэтага органа самакіравання, дзейнасць па самых розных справах. Продаж, атаксаванне, размежаванне пляцаў, гэта ўсё якраз такі пэўныя службовыя абавязкі ўраднікаў, прысутнасць на фіксацыі завяшчанняў, калі, напрыклад, асоба ўжо не можа ўстаць з ложку. Гэта ўсё складаецца ў адзін вялікі пазл. І акрамя гэта цудоўнейшая крыніца. Гэта дастаткова поўная, цікавая крыніца па гісторыі горада, па яго мікрагісторыі, якую трэба вывучаць і трэба папулярызаваць. Вялікага вам плёну ў вывучэнні. Я спадзяюся, у хуткім часе у вас выйдзе манаграфія паводле гісторыі магістрацкіх кніг і гісторыі горада. І я спадзяюся, магчыма, нават пасля праслухоўвання гэтага падкасту у нас з'явяцца новыя даследчыкі гісторыі горада Мінска гэтага перыяда, таму што, поле непаханае, ёсць яшчэ што публікаваць, даследаваць, чытаць і вывучаць, і адкрываць новыя старонкі гісторыі. Дзякуй. Дзякуй вам. Дзякуй вялікі, што даслухалі да канца. У канцы таксама у мяне ёсць рубрыка рэкамендацыі. І сёння я хацела парэкамендаваць іншы падкаст, які зусім не звязаны з гісторыяй, але які мне вельмі падабаецца. Я хачу парэкамендаваць вам падкаст праз космас. Гэты падкаст расказвае пра навіны у касмічным нашым жыцці, у астраноміі, у засваенні космасу. І акрамя таго, я рэкамендую падпісацца на соцсеткі гэтага падкасту, таму што там рэгулярна публікуюцца навіны аб суперлуннях, аб зацьменнях, аб розных астранамічных з'явах, якія можна пабачыць у Беларусі. Гэта суперцікава, мне вельмі падабаецца, таму я і вам рэкамендую. Падпісвайцеся, слухайце падкасты не толькі пра гісторыю Беларусі. Пашырайце свой далягляд. На гэтым ўсё. Шчыры дзякую усім слухачам, падпісчыкам, спонсарам на платформе Patreon і Buy Me Coffee. Да новых сустрэч!